Побач з намі Алесь Михалевич, шановне гаспадарства, юрыст, адвакат Чэшскай палаты адвакатаў і, дарэчы, кандыдат у прэзідэнты Рэспублікі Беларусь на выбарах 2010 года. Алесь, навошта было вось гэтае прэзідэнцтва? Па-першае, мусіць быць палітычны працэс, нармальны палітычны працэс. Ідэя агульна ў мяне пачаткова была такая, што я хацеў пасля зняцца і падтрымаць Александра Меленкевіча, які ў выніку не пайшоў. Александр Меленкевич перад гэтым на выбарах быў адзіным кандыдатам, у яго быў вялікі аўтарытэт. Я быў маладым актывістам. У шостым годзе. Так. У 10-м годзе мне было 35 гадоў, так што я быў самым маладым кандыдатам, адным з самых маладых кандыдатаў. Мяне яшчэ называлі кіндэр-сюрпрыз, ён выйшаў невядома адкуль. Ну, ідэя была зрабіць кампанію, паказаць наяўнасць каманды, наяўнасць праграмы. У меня была вельмі добрая праграма, вельмі прафесійная каманда, і пасля зняцца пад Александра Меленкевича. Ну, але так атрымалася, як атрымалася. Так, што давялося ісці, аб чым абсалютна не шкадую, хаця, канешне, гэта маё жыццё проста перавярнула цалкам. Давайте нагадаем, як у 10-м... Як перавярнула? Это перавярнула так, што я стаў спачатку палітвязням, а пасля таго, як мяне выпусцілі мяне таму, што я пагадзіўся дастаткова хутка, праз 2 месяцы мяне выпусцілі, бо я падпісаў дамову і згоду на супрацу з КДБ. Пасля ў Беларусі, знаходзячыся ў Беларусі, я правёў прэс-канферэнцыю. Пра гэта распавёў, адмовіўся ад супрацы і таксама распавёў пра тыя катаванні, якія ў адносінах да нас прымянялі. І пасля гэтага вымушаны быў з'ехаць з Беларусі і з 2011 по 2015 быў в эміграцыі в Чэхіі, адкуль пасля ў 15 годзе вярнуўся, мяне арыштавалі, але ўжо вызвалілі, бо тады на той момант не было ніводнага палітвязня, і я ведаў, што дзеля мяне не будуць рабіць такую катэгорыю аднаго палітвязня, калі толькі я. Так? Таму як бы маё жыццё змянілася вельмі кардынальна, але, як я ўжо сказаў, аб чым не шкадую. Тады, безумоўна, для мяне это все было вельмі новым і як бы не проста новым, але гэта быў капітальны стрэс, як, в прынцыпе, для ўсіх людзей, якія з'язджалі в эміграцыю, не збіраючыся гэтага рабіць. Ну, вы зараз так з'яўляецеся экспертам у гэтай галіне, у тым, як эміграваць, як абараняцца, як сябе ахоўваць і захоўваць у замежжы. Адвакат Чэшскай палаты адвакатаў, дарэчы. Пытанне, давайте, пакуль мы закранули пра супрацу з КГБ, пра тое, што вы пра гэта распавялі пасля на прэс-канферэнцыі, ці вы адразу вырашылі, што вы пра гэта будзеце казаць, што вы адмовіліся, і казаць, што гэта было, ці гэта было такое ўжо рашэнне, ну, не ведаю, мабыць, эмацыйнае? І што такое супраца з КДБ? Што прапануеце? Я, на вялікі жаль, не вельмі ведаю, што такое супраца з КДБ, ці, на шчасце, не вельмі ведаю, бо я не паспеў напісаць ніводнага даноса. І я з самага пачатку, паколькі я займаўся даследаваннямі і ведаў вельмі шмат апазіцыйных дзеячоў з Чэхіі, Славаччыны, Польшы, Венгрыі, ну то я ведаў, як асноўны механізм падпісаць супрацу, выйсці і ўсім пра гэта распавесці, в ідэале увогуле сказаць пра гэта ў прэсу, для таго, каб проста гэта перакрэсліць назаўсёды. Таму, калі як бы мне было прапанавана, што або ты сядзіш вельмі доўга і упарта, або ты падпісваеш і адразу назаўтра ж будзеш вольны, ну я не задумваючыся, скажем так, доўга не задумваючыся, на гэта пагадзіўся. Таму гэты механізм проста я ведаў і з самага пачатку збіраўся менавіта так зрабіць. І думаю, што гэты механізм вельмі важны, таму што часта немагчыма ўвогуле адмовіць, паколькі ты знаходзішся ў іх у лапах, так? Яны з табой могуць рабіць все, што заўгодна. А в момант, калі ты выходзіш на свабоду, ты ўжо свабодны чалавек, нават калі ты знаходзішся ў Беларусі, па меншай меры на той момант увага журналістаў была проста велізарная. А што бы вы параілі людзям, на якіх зараз ціснуць? То бок зараз на вялікую колькасць беларусаў іх, як да супрацы, я не ведаю, заклікаюць і ціснуць, каб яны далучыліся. Вось што дакладна не трэба рабіць, калі ты ў Беларусі ці калі ты па-за межамі? Перш за ўсё, калі ты па-за межамі, увогуле паведамляйце пра гэта ў прэсу, паведамляйце пра гэта ў свой фейсбук і 100% заўсёды паведамляйце ў праваабарончы цэнтр «Вясна». У нас ёсць моцная, незалежная арганізацыя, прызнаная, у нас ёсць свой нобелеўскі лаўрэат, і паведамляйце ў гэту арганізацыю, каб яна проста пра гэта шырока
паведаміла. Калі казаць пра Беларусь, ну, тут нашмат больш складана, таму што людзі знаходзяцца ва ўмовах, калі на іх можна ціснуць, у іх побач бацькі, кагосьці можна пасадзіць, любога чалавека можна пасадзіць, калі ёсць чалавек, артыкул у Беларусі заўсёды знойдзецца. Так? Таму як бы тут іншая гісторыя, але калі вы гатовы з'язджаць, ну, то перш за ўсё зрабіце так, каб быць на свабодзе і мець магчымасць з'ехаць. Калі вы з'язджаеце адразу, не задумваючыся, скажам, не чакаючы, паведамляеце пра гэта ў прэсу, проста каб немагчыма было вас шантажаваць. Бо як працуе механізм? Вы штосьці падпісалі, з вас адразу папрасілі нейкія звесткі, якія ўжо вас могуць кампраметаваць, што вы пра кагосьці, пра сяброў, штосьці распавялі і так далей. І фактычна вот, крок за крокам з вас робяць абсалютна лаяльнага чалавека, які гатовы пастаўляць любую інфармацыю. На любым этапе, чым раней вы пра гэта скажаце, тым раней гэта все закончыцца. Зразумела. А, напрыклад, вяртаемся ў 2010 год. Ці была надзея і увогуле уяўлялі ці вы маштаб пратэстаў? Дзесяткі тысяч чалавек тады выйшлі у 2010 годзе. Ці верылі вы ў тое, што столькі людзей выйдзе? І ці гэта было шмат? Ці не шмат? Ці чакалі ўвогуле, што будуць пратэсты? Я ведаў, што будуць пратэсты. Трэба проста сказаць мой бэкграунд, адкуль я взяўся. Так? Я быў актывістам Беларускага народнага фронта з 93-го года, 92-93 года. Таму я на той момант, калі быў кандыдатам у прэзідэнты, ўжо некалькі разоў сядзеў на сутках, у мяне было ўжо шмат адміністратыўных судзімасцяў, я ведаў, што такое. Я арганізоўваў пратэсты, арганізоўваў акцыі. Таму, як бы, дарэчы, першая антылукашэнкаўская акцыя была арганізавана мной яшчэ групай студэнтаў. Яна называлася «Дзякуй прэзідэнту за хлеб і малако». Гэта быў 94 год, калі мы дзякавалі Лукашэнку за падвышэнне цэнаў 2 разы на хлеб і малако, які пры тым, што Лукашенко абіраўся як чалавек, які абяцаў што цэны ніколі не будуць павышацца. І літаральна праз пару тыдняў вот такое было падвышэнне. Таму як бы для мяне гэта было абсалютна натуральным, што будуць акцыі пратэста. У той жа самы час я цудоўна ведаў, што гэтыя акцыі не будуць звышмасавымі, і я лічу, што нягледзячы на гэтыя дзесяткі тысяч, яны безумоўна ніяк не ідуць у параўнанне з пратэстамі 2020 года. Таму як бы трэба ўзгадаць, што 10-й год гэта найвышэйшы ўзровень эканамічнага, скажам, узроўня жыцця беларусаў. Калі все сацыялагічныя даследаванні паказвалі, што беларусы звыш задаволены сваім матэрыяльным узроўнем, што все гавораць, што в апошнія гады мы пачалі жыць лепш. Таму гэта былі пратэсты больш пра пытанні, скажам так, гэта былі пратэсты пра пытанне выбараў, пра пытанні таго, каб наш голас быў улічаны, а мы разумеем, што калі гэта все працуе без эканомікі, ну вельмі цяжка зрабіць так, каб у гэтым гэта ўзняло ўсё грамадства. А ці тады падобныя, напрыклад, пратэсты 10-х і да 20-х, бо таксама людзі выходзілі ж не за тое, што у них няма у лядоўні чагосьці, а выходзілі з-за таго, што яны былі незгодныя? Я думаю, што заўсёды людзі выходзяць не якраз не в чыстым выглядзе за эканамічныя, па эканамічных прычынах, але эканамічныя прычыны заўсёды таксама маюць вельмі вялікае значэнне. Ці яны падобныя? Канешне, падобныя. І таксама, калі я быў праз першы тыдзень на самай масавай акцыі, хіба каля Стэллы у 20-м годзе, я бачыў там у тым ліку практычна тых людзей, якія былі в 10-м годзе, ну, але было вельмі шмат новых людзей, якія ў 10-м годзе не пратэставалі. Плюс 10 гадоў гэта все ж таки вырасла зусім іншае пакаленне, вырасла вельмі шмат моладзі, і таксама мы мусім разумець, што сацыяльныя сеткі, магчымасць самаарганізацыі, там, тэлеграм, інтэрнэт проста развіўся, проста меў зусім іншы ўплыў, чым у 2010 годзе. А вось, глядзіце, з вашым досведам, я так разумею, вы назіралі, што адбываецца прадвыбарная кампанія ў 2020 годзе. Ці разумелі вы, што адбудзецца пасля? Так, Ось лета, напрыклад, вы назіраеце за ўсім, што адбываецца. І вашыя прагнозы на той час. Мои прагнозы на той час прыблізна на ўзроўні тых падзеяў, калі быў затрыманы Ціхановскі. Я сказаў, у мяне была і ёсць моя юрыдычная фірма, юрыдычны бізнес, і на той момант у мяне было некалькі супрацоўнікаў у Беларусі. Я вот пасля затрымання Сергея Ціхановскага ўсім сказаў, што ў нас недзе каля года на тое, каб спакаваць валізы і з'ехаць, таму што будуць вялікія пратэсты і будзе вельмі сур'ёзная зачыстка.
скажем, з майго пункту гледжання, в 2010 годзе, калі некалькі десяткаў тысяч чалавек выйшлі на пратэсты, і калі нас было некалькі кандыдатаў, Лукашенко абсалютна неадэкватна адрэагаваў, то есть ён настолькі спужаўся гэтых десяткаў тысяч, што я цудоўна разумеў, што калі выйдзе істотна больш, скажам, нам, беларускаму грамадству, прыляціць вельмі сур'ёзна. Што ён проста спужаецца зноў, ён проста пачне прэвентыўныя зачысткі і так далей. А ўжо само па сабе развіццё падзеяў пачатку 20-го паказвала, што пратэсты будуць больш маштабнымі. Я, безумоўна, не чакаў таго, што я пабачыў в першыя дні і праз тыдзень пасля выбараў, так? Але я ведаў, што рэакцыя, на жаль, будзе страшэнная. Вельмі страшная частка пратэстаў і затрыманняў – гэта тое, што адбываецца з людзьмі ў СІЗА і там на Акрэсціна, напрыклад. Гэта катаванні. Вы яшчэ ў 10-м годзе паведамілі пра гэтыя катаванні і, мабыць, былі аднім з першых, хто пра гэта казаў. Чаму у беларускага грамадства няма вось гэтай такой памяці, гэтых катаванняў ці палітычнай памяці, і людзі кожны раз, калі гэта атрымліваецца, калі гэта здараецца з людзьмі, гэтай катаванні, яны не вераць. Калі выходзілі людзі ў 20-м з Акрэсціна, яны кажуць, так, мы вельмі шкада, што гэта было, але ў гэта нельга было паверыць, немагчыма было паверыць. Ну, але яшчэ ў 2010 годзе, калі в 2011 годзе, калі я пра гэта паведаміў, мне вельмі шмат вельмі інтэлігентных людзей казалі: ну, Михалевич, ну ты ж прыдумаў, ну не маглі там так збіваць, не маглі там рабіць гэта і все такое. І ў 20-м годзе тое было вельмі падобна, калі людзі не верылі. Я памятаю, калі распавядалі: о, гэта не беларусы, гэта прывезлі кагосьці з-за меж, гэта расейцы там ці яшчэ нехта іншы, іх спецыяльна прывезлі для таго, каб гэта рабіць. Я вяртаюсь да таго, што я як даследчык, ну і маючы вельмі шмат кантактаў з былымі дысідэнтамі, ну, хто збіваў людзей у турмах штазі? Гэта былі немцы. Немцы збівалі немцаў, і абсалютна ім гэта не перашкаджала. Як бы ў любым грамадстве ёсць працэнт садыстаў. Гэтых садыстаў можна спецыяльна знайсці і даць ім вельмі цікавыя пасады, дзе яны могуць творча рэалізавацца. Яшчэ садыстаў можна выхаваць. Выхаваць, абсалютна. Таму як бы чаму людзі ў гэта не вераць, а як бы ёсць глобальныя праблемы Беларусі, такія як Чарнобыль, так? Але як бы калі мы не можам нічога зрабіць, мы проста ад гэтай праблемы абстрагуемся. Мы проста пра яе забываем, бо калі ты не маеш на штосьці ўплыва, калі ты не можаш нейкі працэс спыніць, табе лягчэй, тваім мазгам проста лягчэй ад гэтага абстрагавацца і сказаць: гэтага не было, гэтага працэса няма. Раз я яго не бачу, значыць яго няма. Так? Ну а штодня вы гэтыя катаванні не бачыце. Вы іх бачыце толькі тады, калі вы патрапілі у ізалятар. Дарэчы, была вельмі цікавая гісторыя. Я як кандыдат у прэзідэнты сустракаўся в розных раёнах з начальнікамі міліцыі. І памятаю, недалёка ад Маладзечні, в адным з раёнаў, як бы я запытваюсь начальніка міліцыі: а як у вас тут з катаваннямі? І ён мне гаворыць: о, Алесь, табе трэба ехаць в следчыя ізалятары, нам ужо давно гэта забаранілі. Ай-яй-яй. Настолькі, ну, шчыра кажа: не, табе трэба в следчыя ізалятары. Ну, ты не знойдзеш гэтага. Гэтых цікавостак у нас няма. Ай, слухайце. Значная частка актыўных, палітычна актыўных праеўрапейскіх беларусаў з'ехала за мяжу. Яны не ў Беларусі. Адныя кажуць, што гэта аслабляе шансы на перамены унутры краіны. Хтосьці кажа, што менавіта ў эміграцыі захоўваюцца людзі, тыя самыя людзі, і вось тая самая кампетэнцыя для будучай Беларусі. Вось які погляд бліжэй? Я думаю, што мы не выбіраем, колькі людзей з'ехала, і трэба абсалютна адэкватна ставіцца да таго, што сітуацыя ёсць, якая ёсць. Вот проста тыя, хто з'ехалі, яны з'ехалі. Ці могуць яны рабіць вельмі карыснае? Могуць, вы робіце, ёсць эфір, яго глядзяць у Беларусі. Я весь час ведаю, атрымліваю сігналы, што Белсат глядзяць. Белсат з'яўляецца важнай часткай жыцця, у тым ліку для беларускіх чыноўнікаў. Беларускія гісторыкі, беларускія навукоўцы могуць рабіць даследаванні, выдаваць свае кніжкі, свае манаграфіі і так далей. Таму як бы можна вельмі шмат чаго рабіць, знаходзячыся ў эміграцыі. А што датычыць таго, што гэта паслабляе Беларусь у Беларусі, я ўпэўнены, што электаральна у плане выбараў пасля 2020 года нічога змяніць немагчыма. В Менску удзельнічалі ў пратэстах, ну я не ведаю, 70%, 80% актыўных ввогуле жыхароў. Так ці інакш, калі мы возьмем вулічныя пратэсты, дзе людзі пастаялі з бела-чырвона-белымі сцягамі хаця б у сябе в мікрараёне, то удзельнічалі практычна ўсе. Ці можна такі электаральны
скажем, такую падтрымку змяніць ад'ездам там 50 або 100 тысяч чалавек. Я не маю статыстыкі, не ўпэўнены ў гэтым, але калі ў Менску удзельнічала, скажем, больш за палову жыхароў Менска, а вялікі Менск з прыгарадамі гэта каля 2 мільёнаў чалавек, так? Ну то што можа змяніць ад'езд там 50 тысяч чалавек? Вельмі мала чаго можа змяніць. Плюс да гэтага ў Беларусі цалкам іншая сітуацыя, бо сёння в кожнай так званай вялікай сям'і ёсць хтосьці за мяжой, а самая лепшая інфармацыя гэта якая? Гэта інфармацыя пра тое, як жывуць людзі ў звычайным бытавым сэнсе. І калі беларусы з Польші скардзяцца ў Беларусі, ведаеце, у нас мінімальная зарплата такая маленькая, я зарабляю ўвогуле мінімалку, гэта мінімалка троху больш $1000 там. І як бы беларусы чуюць, што мінімалка троху больш $1000, як бы яны ведаюць, колькі за гэта можна купіць, колькі людзі могуць сабе дазволіць, но ці не гэта з'яўляецца лепшай рэкламай. В нейкім сэнсе, калі была сацыялістычная германская дэмакратычная рэспубліка і была федэратыўная рэспубліка Нямецчыны, дзе у кожнага ГДРаўца хтосьці з сяброў там ці знаёмых ці сваякоў быў федэратыўнай рэспубліцы Нямецчына, яны ведалі, які эканамічны ўзровень, як это жыве. Калі проста прыйшоў момант X, практычна 100% жыхароў усходняй Нямецчыны хацелі аб'яднацца з гэтай заходняй Нямецчыны і хацелі жыць па тым узроўні жыцця, у якім жылі. Прыгожа. Таму як бы для Беларусі тое самае, калі прыйдзе момант, все скажуць, мы хочам жыць так, як в Евросаюзе. Для нас Евросаюз з'яўляецца важным прыкладам. 2046 год, праз 20 гадоў. Якой вы бачыце Беларусь? Я думаю, што Беларусь будзе не проста незалежная, а Беларусь будзе краінай з нармальнай прававой сістэмай, дзе будзе гарантаваныя правы ўласнасці, дзе правы чалавека будуць чымсьці вельмі важным, дзе беларуская мова будзе шырока і нармальна гучаць і, скажам, больш і, скажу, можа быць, непрыемныя рэчы, але побач з намі Расія, якая пачне гарэць, такія, скажам, паходы Вагнера на Маскву могуць в нейкі момант стаць ввогуле, в стужцы навінаў будуць нават не трапляць на першую. І гэта, адпаведна, значыць, што ў Беларусі таксама будзе магчымасць вырашыць дэмаграфічныя праблемы. Гэта значыць, з Расіі прыедзе вельмі шмат бежанцаў, ад Беларусі будзе залежыць, каго Беларусь будзе прымаць, каго не будзе прымаць. Карацей, Беларусь будзе нармальнай еўрапейскай краінай, часткай еўрапейскай цывілізацыі на ўсходзе, і будзе такой мадэллю для расійскіх рэгіёнаў, ці спадзяюся да таго, што ад Расіі застанецца, ці будуць, скажам так, асобныя краіны, будзе мадэллю славянскай дзяржавы і што можна зрабіць, калі ў цябе з мазгамі ўсё ў парадку, калі ты нармальна збудаваў грамадзянскую супольнасць і нармальна збудаваў, я кажу троху юрыдычнай мовай, збудаваў інстытуцыі, якія нармальна працуюць і дазваляюць людзям. Давайте зараз возьмем гэта назву для сённяшняга эфіру. Беларусы чакаюць бежанцаў з Расіі. Ну не зараз, давайте праз 20 гадоў, і там мы будзем яшчэ абіраць, якія людзі ёсць. Не думаю, што яны чакаюць. Я думаю, што да іх будзе якраз стаўленне, на вялікі жаль, як сёння в Польшы да ўкраінцаў. Будуць казаць, о, панаехала тут, як бы такія праблемы. Але гэта пытанне праз 20 гадоў. Нагадаем, у нас в гасцях быў юрыст, адвакат Чэшскай палаты адвакатаў Алесь Михалевич.